честь дать им, примите наши просьбы низкие, за нас молися, Витай, Мария, примите наши просьбы низкие, за нас молися, Витай, Мария, пречиста Дева, без греха плямы, устережи нас от хвороб загона, найприважніша райська лілея, будь нам узором, вітай, Марія, найприважніша райська лілея, будь нам узором, вітай, Марія. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого, Пан з вами. Паважаныя парафіяне, так як мы доўга ўжо чулі у нашай парафіі, рыхтавалі нашыя сэрцы на падрыхтоўку парафіяльных місій, сёння хачу вельмі сардэчна прывітаць ксяндза Станіслава Станіўска, рэдактарыста, які узначаліць і падрыхтоўку да місій, і правядзе місіі ў нашай парафіі. Місіі ў нашай парафіі за 19 год адбываюцца першы раз. Лічу 19 год, таму што 19 год таму была кансакраваная нашая святыня. В наступным годзе будзе 20годдзе ад моманту кансакрацыі, калі кардынал Казімір Свёнтак кансакраваў нашу святыню. Місіі зазвычай праводзяцца што 10 гадоў, але не заўсёды ёсць і дастаткова святароў, якія праводзяць місіі. Часам бывае так, што яшчэ не падрыхтаваная парафія, трэба, скажам так, даспець да місій. І наша парафія, фактычна, рыхтуючыся на гэты час, напэўна, будзе перажываць час благаслаўлёны, таму што місіі – гэта грунтоўная аднова наша хрысціянскае жыцця, аб чым больш лепш скажаць ксёндз Станіслаў Станіўскі. Дадам толькі, што ксёндз Станіслаў шмат год працаваў у вельмі вялікай парафіі. Это парафія ў Гродні на Дзевятоўцы. Это не наша скромная парафія, скажам, 400 асобаў у нядзелю. Там прыходзяць тысячы. На катэхезу дзяцей, калі я вёў рэкалекцыі, 1300-1500 чалавек. Можна ўявіць, які размах этой парафіі, якое душпастарства. І ксёндз Станіслаў дасведчаны святар, які ўжо шмат год у святарстве. І сёння вельмі цешымся, што ёсць такая магчымасць паслухаць і распачаць падрыхтоўку нашых сэрцаў на парафіяльнай місіі. Таму вельмі сардэчна вітаю вас, ксёндз Станіслаў, і дзякую, што амаль штогод таму вы згадзіліся правесці гэтыя місіі. Вельмі цешымся з вашай прысутнасці, просім Духа Святога для вас, для нашай парафіі, каб і падрыхтоўка, і час місіі быў для нас вельмі плённы. Узгадаю, што ў часе святой імшы я малюся за Александра, паспяховую аперацыю, якая будзе на сэрца, аперацыя на сэрца. Отец Юзеф моліцца за Леаніда, аб здароўе пасля ковіду, наступствы ковіда. А ксёндз Станіслаў моліцца ў інтэнцыі нашай парафіі, ў інтэнцыі місіі, якія будзем супольна перажываць. Прашу вас, ксёндз Станіслаў, узначаліць гэтую святую імшу. Дякую шчыра вам, ксёндз Пробаш, у першую чаргу за тое, што запрасілі мяне, каб я мог прыехаць тут да вас і дзяліцца з вами сваёю верою. Эўхарыстыя – гэта асаблівая сустрэча
з Ісусом Христом. Сустрэча з Ісусом, які до нас промаўляе, корміць нас сваім словам. Але таксама гэта сустрэча з Ісусом, які працягвае да нас сваю далонь і заахвочвае нас, кажучы, берыце і ешце, берыце і піце. Гэта маё цела, гэта маё кроў, гэта страва, якая неабходна для вашай душы. Каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам узяць удзел у гэтай найсвяцейшай ахвяры Езуса Хрыста. Прызнаемся перад Богам у нашых грахах, слабасцях і занядбаннях. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Всемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молімся. Боже наш Ойче, будь да нас літасцівы, каб, урачыста ушаноўваючы таямніцу з мёртвых паўстання Твайго Сына, разам з усімі святымі мы радасна сустрэлі Яго, калі Ён прыйдзе ў славе, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні тыя, хто спадарожнічаў Паўлу, правялі яго аж да Афінаў. Атрымаўшы наказ для Сілы і Тімафея, каб як мага хутчэй прыйшлі да яго, вярнуліся. Павел стаў пасярод аэрапагу і сказаў: «Мужы афінскія, я бачу, што ва ўсім вы вельмі пабожныя, бо калі я праходзіў і аглядаў вашыя святасці, я знайшоў алтар, на якім было напісана: невядомаму Богу. Тое, чаму вы, не ведаючы, пакланяецеся, я абвяшчаю вам. Бог, які стварыў свет і ўсё, што ў ім, будучы панам неба і зямлі, жыве не ў святынях, збудаваных рукамі, і не з рук чалавечых прымае служэнне, быццам бы маючы ў нечым патрэбу. Ён сам дае жыццё і дыханне і ўсё. Ён стварыў з аднаго ўвесь род чалавечы, каб жыў на ўсёй паверхні зямлі. Прызначыў устаноўленыя поры і межы іх рассялення, каб шукалі Бога. Можа, намацаюць і знойдуць яго, бо ён недалёка ад кожнага з нас. Бо ў ім мы жывём,
рухаемся і існуем. Як некаторыя з вашых паэтаў сказалі, і мы род ягоны. Дык калі мы належым да Божага роду, то не павінны думаць, што боства падобна да золата ці срэбра, ці каменя, да выявы мастацтва і чалавечай фантазіі. І не зважаючы на часы няведання, Бог цяпер абвяшчае людзям, каб усе і паўсюль каяліся, бо Ён вызначыў дзень, калі будзе справядліва судзіць свет праз чалавека, якога прызначыў, і даў пэўненасць усім, уваскрасіўшы яго з мёртвых. Калі пачулі пра ўваскрасенне з мёртвых, адныя насміхаліся, а другія казалі: «Паслухаем цябе пра гэта іншым разам». Так Павел выйшаў ад іх, а некаторыя мужы далучыліся да яго і паверылі. Сярод іх быў і Дыянісій Аэрапагіт, і жанчына па імені Дамарыс, ды іншыя разам з імі. Пасля Павел пакінуў Афіны і прыйшоў у Карынт. Гэта Слова Божае. Ты великая хвала нашего народа, Ты великая хвала нашего народа. Благословленная Ты, дочка от найвышейшего Бога, понад усіми жанчинами, что есть на землі. І благословлений Пан Бог наш, який створив небо і землю. Ти великая хвала нашого народа. Твоя надія ніколи не проміняє у серцях людей. Няхай Бог учинить тобі, каб узвеличена ти була навеки. Ти великая хвала нашого народа. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вітай, Марія, повною ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Яшчэ шмат чаго маю вам сказаць, але цяпер вам гэта не знесці. Калі ж прыйдзе Ён і Дух праўды, навучыць вас усёй праўдзе, бо не ад сябе будзе прамаўляць, а будзе казаць вам усё, што пачуў,
и будучыню обвестить вам. И он уславить мяне, бо от моего возьме и обвестить вам. Усё, что моя Отец, гэта маё. Таму я сказаў вам, што з майго возьме і абвесціць вам. Гэта слова Пана. Паважаныя святары, ксёндз Пробашч, ксёндз Юзеф, дарагія сёстры і браты у Езусе Хрысце. Сёння вось наша першая сустрэча з вами. Місія святыя. Што гэта такое? Ксёндз Пробашч вам ужо тут вельмі шмат чаго сказаў пра місіі святыя. Місія святыя – гэта святы час, які дае нам Бог. Асаблівы час. Яны трываюць тыдзень, і маюць яны паслужыць, каб уся супольнасць парафіяльная аднавіла сваю веру. Бо, бачыце, святы Павел Апостол казаў, што мы маем вялікі скарб. Гэтым скарбам з'яўляецца наша вера. Але гэты скарб мы носім у гліняным посудзе. Вядома, гэты посуд, калі чалавек неасцярожна будзе абходзіцца з ім, гэты посуд можна разбіць. Таксама і наша вера. Калі чалавек спыніцца ў сваім развіцці, то ён страціць можа гэтую веру. А гаворка ідзе вось пра маё развіццё духоўнае. Я не магу спыніцца ў гэтым духоўным развіцці, ў гэтым пазнанні Бога, бо Бога я ніколі не пазнаю. І я гэта вельмі моцна разумею. Але ж я не магу спыніцца ў гэтым пазнаванні Бога. Так, я яго пазнаю, як зноў ж кажа святы апостол Павел. Калі пакіну гэты свет, тады я Бога спазнаю такім, якім ён ёсць. Але вось тут на зямлі я павінен зрабіць усё, каб да гэтага Бога набліжацца, каб вось яго пробаваць пазнаваць. І вось калі я спынюся ў маім развіцці духоўным, то я магу і страціць веру. Як вельмі часта вось старэйшае пакаленне кажа: ойча, былі малыя дзеці, хадзілі да касцёла, былі міністрантамі, а сёння нешта сталася. Ні да споведзі, ні да касцёла. Вось. Гэта той скутак, калі чалавек спыніўся ў сваім духоўным развіцці. Калі ён страціў гэтую веру. Бо Богу не хопіць сказаць адзін раз: так, Пане Боже, Ты мой Пан, Ты мой валадар, Ты мой створца, Ты мой адкупіцель. Гэта не так. Кожную хвіліну майго жыцця я раблю некія выбары. Я выбіраю між добром і злом. Я выбираю між Богом і валадаром цемры, сатаною. І вось моя вера, яна мае дапамагчы мне у гэтых выбарах. Таму вось і маюць служыць гэтыя святыя місіі. Бо чалавек
мае такую натуру, што прывыкае да ўсяго. І вось я павінен аднаўляць гэтую маю веру. Я павінен пробаваць нанова пазнаваць Бога. Бо, сёстры і браты ў Езусе Хрысце, я вам нічога новага не скажу тут. Бо вера, яна вырастае з гэтай навукі Езуса Хрыста, з Евангелля. І гэта Евангелие мы чытаем падчас кожнай святой імшы, слухаем, і новага я нічога вам не скажу. Я толькі буду пробаваць заахвоціць вас да таго, каб вось гэты час святых місій перажыць мага найлепш. Каб вось гэты час святых місій перамяніў маё сэрца, але каб так было, у першую чаргу я павінен адчыніць сваё сэрца для Езуса Хрыста, запрасіць яго ў маё жыццё. Бачыце, калі я не адчыню майго сэрца для Езуса, калі яго не запрашу, так, ён будзе стаяць і стукаць у дзверы майго сэрца. Але ад мяне залежыць, ці Езус Хрыстус пераменіць гэтае маё сэрца. Бачыце, Езус прыйшоў у свет, памёр на крыжы, уваскрос, адкупіў кожнага з нас. Ён нікога з нас не пытаў, ці мы гэтага хочам, ці не. Ён сваёю святою кроўю абмыў кожнага з нас. Але цяпер ад кожнага з нас залежыць, ці я вось гэты дар, які дае мне Езус, яго прыму. Гэты дар я магу прыняць, але таксама магу адкінуць. І вось ад мяне залежыць. Бог нікога ніколі да нічога не прымушае. Ён кажа, калі хочаш. Калі хочаш, маеш запаведзі. Калі хочаш, маеш Евангелле. Выбар належыць да цябе. І мы ведаем, сёстры і браты, ў Езусе Хрысце, што так, чалавек можа не прыняць Бога. Але вось і ён будзе жыць, ён не памрэ. Але паўнаты шчасця без Бога ён ніколі не зазнае. Бо Бог, калі нас стварыў, Ён у нашай душы, у нашым сэрцы прадвызначыў месца для сябе. І толькі ў той час, калі Ён займе гэтае месца, чалавек будзе шчаслівы. Чалавек спазнае паўнату гэтага шчасця. Святы Аўгусцін, ён усё сваё жыццё шукаў Бога. І ён яго знайшоў. І ён сказаў вельмі прыгожыя словы. Неспакойнае сэрца чалавека, пакуль не спачне у Богу. Толькі калі чалавек знойдзе Бога, ён сапраўды будзе шчаслівы. Бачыце, шмат людзей будуе сваё жыццё без Бога. Але ім заўсёды нешта не хапае. Яны
заўсёды шукаюць нечага. І вось, бачыце, марыць чалавек, вось, пабудую дом, буду тады ўжо шчаслівы. Ну, пабудуе дом, пацешыцца крыху. І ўсё, і нешта іншае трэба. І ён шукае зноў. Вось мы падобныя да малых дзяцей, якія просяць бацькоў, каб купілі некую цацку, мараць аб гэтай цаццы. І вось яно збылося, мара. І гэтае дзіцё шчаслівае. Але ці доўга яно шчаслівае? Дзень, два, ну, можа, 3. І зноў нешта іншае ўжо хоча. Таксама і мы. Чаму так? Таму што гэтыя матэрыяльныя рэчы, яны нам неабходныя у нашым жыцці. Без іх вельмі цяжка жыць, а часам нават і немагчыма. Але яны самі ў сабе не дадуць мне шчасця. Толькі Ён можа даць мне паўнату шчасця, мой Бог. І таму я яго павінен заўсёды шукаць. Таму я павінен заўсёды нанова гэтага Бога пробаваць пазнаваць. Бо толькі ў ім маё шчасце. Тут, на зямлі, нават. Вось, бачыце, ёсць такая цацка, дзеці гуляюць, і не толькі дзеці, дарослыя, называюцца пазлы. І вось яны збіраюць некі там карціну, малюнак. І ўсё прыгожа. Але вось аднаго маленечкага пазла не хапае. І нібы ўсё ёсць. Нібы малюнак ёсць. Але ён вось не цешыць так вока, бо яму нешта не хапае. Таксама ў нашым жыцці. Мы можам здабыць усе скарбы гэтага свету. Але вось заўсёды будзе нам нешта не хапаць. А не хапаць нам будзе Бога. І толькі калі я знайду Бога, калі я яго спазнаю ў той час, я буду сапраўды шчаслівым чалавекам. Тут, на зямлі. А не кажу ўжо пра нашу радзіму нябеснае валадарства. Вось вельмі часта мы не ўмеем пагадзіць у нас тое, што духоўнае з тым, што матэрыяльнае. А вось вялікая мудрасць заключаецца ў тым, што я умею сабе пагадзіць вось гэтыя матэрыяльныя справы з гэтымі духоўнымі справамі. І толькі ў той час я буду шчаслівы. Бачыце, гэтыя матэрыяльныя рэчы, яны нам неабходны, і Езус ніколі не казаў, што матэрыяльнае яно дрэннае. Яно нам неабходна. Але вось яно мае нам служыць, гэтыя матэрыяльныя даброты маюць нам дапамагаць імкнуцца да Бога,
А вельмі часта бывае наадварот. Гэтыя матэрыяльныя даброты для нас становяцца нашымі багамі. І замест яны нам служыць, то вельмі часта здараецца, што мы становімся слугамі гэтых матэрыяльных рэчаў. І вось я павінен памятаць аб гэтым і старацца будаваць сваё жыццё мудра, паводле таго, што прапануе мне мой Бог, Езус Христус, які да мяне звяртаецца, які мяне вучыць, які вядзе мяне праз гэтае зямное жыццё. Бачыце, Бог стварыў чалавека, стварыў яго і даў яму райскі сад Эден. Але чалавек не паслухаў Бога і страціў гэты рай. Але гэта не значыць, што гэтае зямное жыццё гэта наша радзіма. Не. Тут на зямлі мы госці. Наша радзіма гэта вось гэты райскі сад Эден. І тут мы толькі ў пільгрымцы пільгрымуем, ідзем да нашай радзімы. І гэтае зямное жыццё Бог дае мне для таго, каб я дайшоў да гэтага райскага сада, каб я дайшоў да сваёй радзімы. І ў гэтым мне дапамагае Бог. Таму вось я павінен адчыніць сваё сэрца для яго, каб разам з ім ісці праз маё жыццё, каб разам з ім несці вось гэты мой крыж, які дае мне Бог. Бо калі я адчыню сваё сэрца для Езуса Хрыста, калі я яго запрашу ў маё жыццё, то гэты крыж буду несці не я адзін. За мной будзе несці, як гэты Сімон Кіранеец, мой крыж Езус Христус. І вось гэты час святых місій, асаблівы час. Вось цяпер мы праз некалькі месяцаў яшчэ 4 разы будзем сустракацца з вами. Будзем пробаваць набліжаць вось тое, што найважнейшае ў нашым жыцці. Каб потым у кастрычніку мага найлепш перажыць гэты час святых місій. Каб яны сапраўды перамянілі мяне, перамянілі маё жыццё. Падчас гэтага тыдня тут у Жодзіна, ў гэтай парафіі, адчыніцца неба, і ласка за ласкаю будзе сыходзіць на кожнага з нас. Падчас гэтага часу святых місій мы будзем станавіцца у праўдзе перад Богам і самім сабою.
мы будем пробовать перепрошать один одного. Мы будем пробовать учиться любить один одного. Мы будем пробовать запрошать Иисуса Христа у наше сямейное жыццё, каб разом з ім потым будаваць наши сем'і, каб наши сем'і былі падобныя да гэтай сям'і з Назарэту, святой сям'і. Будем дакранацца да найсвяцейшага, што ёсць, да Эўхарыстыі, у якой сам Езус прыходзіць да кожнага з нас. Сам Езус запрашае кожнага з нас. Сам Езус гаворыць да кожнага з нас. І напрыканцы мы разам з Марыяй, нашай найлепшай матулі, будем прасіць Бога, Айца Усемагутнага, каб сышоў Дух Святы і перамяніў аблічча кожнага з нас. Амен. Да Бога полные доверу узнесем наши супольные молитвы и просьбы. Молимся за усіх хрысціянаў, каб умацаваныя ласкаю Духа Святога верно служили Христу. Тебе просим. Молимся за духовенство, каб яно умела абуджаць и падтрымліваць пастырскія инициативы светских людей. Тебе просим. Молимся за тых, кто шукае правду, каб яны сустрэлі Христа и спознали Его спокой. Тебе просим. Молимся за людей, якія адышлі ад веры и любові да Пана Бога. Каб пражалі за грахи, яны вярнуліся до Христа. Тебе просим. Молимся у интенции Александра, просячы Бога паспяховую операцию на сердце для яго и хуткае вяртанне пасля операции до здоровья. Тебе просим. Молимся за Леонида, просячы об здоровье для яго. Таксама даручым Богу нашу супольнасць парафіяльную, просячы Духа Святого, каб Ён сышоў на кожнага з нас і перамяніў нашае сэрцы, каб адчыніў наш розум, каб мы маглі найлепш пазнаць нашу веру і гэтаю верою жыць у кожны дзень нашага жыцця. Тебе просим. Молимся ва ўсіх інтэнцыях, з якімі мы сёння прыйшлі перад алтар Езуса Христа, а якія носім у нашых сэрцах. У хвіліне цішыні няхай кожны Богу прадставіць гэтую просьбу. Тебе просим. Даручим Богу нашу родиму. Попросим Бога за наш народ, каб ён сапраўды быў сильны Богом. Тебе просим. Помолимся таксама у інтэнцыі, каб мы у мага хуткім часе
могли обновить наше национальное санктуариум Маці Божай Буцлаўскай, каб яна сапраўды была валадаркаю нашага народа. Цябе просім. Боже наш Ойча, прымі нашыя просьбы, якія мы з даверам заносім да Цябе, калі яны згаджаюцца з Тваёй воляю, выслухай іх, якія жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Я слуга Пана, няхай мне станется поводле Твоего слова. Вось я слуга Пана, няхай мне станется поводле Твоего слова. Коли Пан не будує дом, то будовники працюють даремно. Коли Пан не пильнує город, то вартовники даремно чувають. Даремно, що ви рано устаєте, поздно кладетеся і хліб їсте городний, бо своєму помилованому Йон дає гэта, коли той спить. Вось нащадки спадщина от Пана, а плоду лоня з нагорода. Вицем стрели у руці осілка, так сини молодия. Щасливий той чоловік, який наповнив ими свой колчан. Ён не буде соромиться, коли будуть яны розмовлять з ворогом у брамі. Вось я слуга Пана, няхай мне станется поводле Твоего слова. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме. Боже, Ты праз цудоўны абмен дароў, які адбываецца ў гэтай ахвяры, робіш нас удзельнікамі Твайго боства. Учыні, каб мы, спазнаўшы Тваю праўду, паслядоўна кіраваліся ёю ў нашых учынках. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вами. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны, як наша Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца да вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. І Он сваёй смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутний, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вершине, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна
Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таемніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё воскресенье і чакаем Твайго прыйсця. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Казіміром і ўсім духавенствам. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, якие поснули надея на воскрешение, и про всех, кто в Твоей ласce дошел за того światu и дозволь им убачить światło обличия Твоего. Просим Ciebie, zmiłuj się nad всеми нами, как мы заслужили удел в życiu wiecznym, u jedności z Najświętszej Bogorodicy Panny Maryi, ze świętym Józefem Jabranikiem, ze świętym Stanisławem Papczyńskim, błogosławionym Matulejczem, błogosławionym uczennikiem Źrosicy, ze świętymi apostolami, всеми świętymi, jakie z przedwieku podobali się Tobie, как всеми и мы хвалили и прославляли Ciebie, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже, Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся Божьими детьми, ими з'являемся. Тому осмеляемся кликать: Ойче. Ойче наш, который есть у небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня
Просим Тебе, Пане, збав нас ад усього злога. Дай ласкаво супокоить дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волею, а дарить его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранко Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, как Ты пришел ко мне, или скажи только слово, и будет оздоровлена душа. Беззаконна святая Пані, невинна быццам лилии цвет, святый рожанец тримаєш маті, да сина кличеш наш грешний світ. Фатимська маті, почуй же нас, будь з нами разом у тяжкий час, от смерти греху оберегай, коли ж блукаем, руку подай. Фатимська маті, почуй же нас, будь з нами разом у тяжкий час, от смерти греху оберегай, коли ж блукаем, руку подай. О, беззаконна святая Пані, Ти хочеш, как ми свой несли крыш, покиньте грех свой, что сына ранить, летит з небеса узнеслый клич. Фатимська маті, почуй же нас, будь з нами разом у тяжкий час, от смерти греху
больш без Бога мы не были. Патимском мати, почуй же нас, будь с нами разом у тяжкий час. От смерти греху оберегай, коли ж блукаем, руку подай. Патимском мати, почуй же нас, будь с нами разом у тяжкий час. От смерти греху оберегай, коли ж блукаем, руку подай. Молимся. Просим Тебя, Боже, да поможи милостиво Твоему народу, які Ты взмацнил найсвятейшим сакраментом, и учини, каб ён, покинувши старую граховность, перейшов до нового життя в цнотах. Праз Христа, Пана нашого. Дякуємо, отець Станіслав, за уступне перше споткання. Зазвичай перше споткання – це зустріча з особою. І дякую велике за вашу білоруську мову пригожую і за ваші слова, якими ділитеся з життям Єсусом Христом. Вельми сподіваємося, що дальші наші зустрічі будуть угодно рихтувати наше серце на споткання з Єсусом Христом, яким святари живуть і якого хоче нам особливим чином приблизити ксьондз Станіславу у часі місій, до яких ми рихтуємося. Возлюбленые, а наша парафія сьогодні переживає сьогодні-завтра особливі дні, це наша парафіальна свята, тому особливим чином жадаємо мати відкрите серце на Бога, на Божу ласку, на Слово Марії. І завтра у нашій парафії чекаємо біскупа. Узгадаю, що імша буде у годині 19, але вже у годині 18 буде набоженство, адорація на святейший сакраменту, святий ружанець, літання до Найсвятейшої Панни Марії і свята імша, у час якої буде сакрамент біжмування. Узлюбленыя, таксама мы пачулі балючую вестку пра Буцлаў, што ў нас святыня ў Буцлаве згарэла. Сёння першая асоба, якая прыйшла ў касцёл, шукала ксяндза, і это быў чалавек праваслаўны, які прынёс грошы на буцлаўскую святыню. Заўтра перад алтаром будзе пастаўлена адмысловая скарбонка, у якую будзем збіраць на аднову святыні ў Буцлаве. Хто можаць, хто жадае, у каго ёсць такая магчымасць, падтрымаем гэтую ініцыятыву, грошы будуць перададзеныя на гэты рамонт. А сёння запрашаю, каб трываючы месяцы маю мы яшчэ супольна памаліліся літанію да Найсвятейшай Панны Марыі, а пасля гэтага ўжо зробім працэсію з фігурай Маці Божай на двары. Можам сказаць, што это маленькая рэпетыцыя да заўтрашняга дня. Але у Божых справах не бывае рэпетыцыі. У Божых справах заўсёды ёсць аддаванне пашаны Богу і Марыі. Таму запрашаю гэта учыніць усім сэрцам. А цяпер літанне да Найсвятейшай Панны Марыі. Kyrie eleison. Chryste, почуй нас. Ojcze z nieba Boże, Synie Odkupiciel światu Boże, Duchu Święty Boże, Świętая Trójca Jedyny Boże, Świętая Maryja, Świętая Bogorodica, Świętая Panna nad Pannami, Maci Chrystowa, Маті Костьола, Маті ласки Божої, Маті милосердности, Маті пречистая,
Маті беззаганная, Маті непорушная, Маті невинная, Маті наймилейшая, Маті найцудоўнейшая, Маті добрай рады, Маті Стварителя, Маті Збавителя, Панна наймудрейшая, Панна хвалыгодная, Панна прославленная, Панна могутная, Панна ласкавая, Панна верная, люстра справедливости, столица мудрости, причина нашей радости, святыня духовная, святыня хвалебная, святыня славная побожности, ружа мистычная, вежа Давидова, вежа с кости слоновой, золотый доме, ковчег заповету, брама небесная, зорка ранішняя, оздоровление хворых, притулок грешных, сутяшальница засмучених, успомога християнов, королева анgelов, королева патриархов, королева пророков, королева апостолов, королева мучеников, королева веровызнавцев, королева паннов, королева всех святых, королева без граху першородного зачатая, королева в небо взятая, королева ружанца святого, королева семьев, королева супокою, королева Беларуси, баранку Божий, які бяреш на сябе грахи свету, баранку Божий, які бяреш на сябе грахи свету, баранку Божий, які бяреш на сябе грахи свету. Молися за нас, святая Богородица. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела и прославное заступництво Найсвятейшей заўсёды Панны Марыі, мае ласку вызволить нас от цяперашняга смутку и дарыць вечной радостью праз Христа, Пана нашага. Твоей обороне отдаемся, святая Богородица. Не погарчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. И теперь формуем процессию. Ласка мужчин, прошу.
свет полный слез, каб скласти на руки Марии наш лёс. Аве, аве, аве Мария, витай, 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 Мария. Цудовная пані незвиклої краси, рожанець тримає, бо краплі роси. Аве, аве, аве Марія, вітай, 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 Марія. Священной посмешкой пред детьми стоит, а сердце святое за грешных болит. Аве, аве, аве Мария, витай, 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 Мария. Пытаются дети, отколь, пані ти, приходжу я з неба, каб нищить грех злий. Аве, аве, аве Марія, вітай, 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 Марія. Ми хочем послухать твоїх
Твоих. Аве, аве, аве Мария, витай, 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 Мария. Рожанец макута, ратунок для нас, у долине легкой и у смертный час. Аве, аве, аве Мария, витай, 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 Мария. Аве, аве, аве Мария, витай, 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 Мария. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын, и Дух Святый. Идите в спокой Христа.